Транспартныя заторы – гэта не проста нязручнасць, з якой мы сутыкаемся кожны дзень, а і сур'ёзная праблема, уплываючая на шэраг аспектаў гарадскога жыцця. Маштаб шкоды ад корак набагата большы, ніж можа падавацца. Таму зараз, цягам 8 хвілін вы даведаецеся, колькі каштуюць коркі, як гэта ўплывае на горад, а таксама пачуеце пра практыку барацьбы з гэтай праблемай. Але перш чым пачаць, калі ласка, падпішыцеся на гэты канал, каб не прапускаць новы контент. Пачнем адразу з цифраў. Злучаныя Штаты Амерыкі штогод губляюць на дарожных заторах 1% валавага ўнутранага прадукту. Гэта вельмі багата. 87 мільярдаў даляраў станам на 2018 год. Некаторыя краіны НАТО вытрачаюць трохі больш адсотка ВВП на войска, а тут проста грошы ў паветра. Лондан, згодна з даследаваннямі, будзе губляць 9,3 мільярда фунтаў стэрлінгаў у 30-м годзе. І такіх падлікаў шмат. Паўсюль, дзе кіроўцы сярэдня за год губляюць на коркі больш за 10 дзён, збыткі пачынаюць моцна гальмаваць развіццё эканомікі. Праз што губляюцца грошы? Першае – гэта надвытраты паліва праз прастой аўтамабіляў у корках. Другое – гэта час. Хтосьці проста спазняецца на працу, што нясе шкоду кампаніям, а лагістычныя фірмы, дастаўкі і пошта, на якой трымаецца сярэдні бізнес, атрымліваюць альбо меншую колькасць абарота, альбо большую колькасць лагістычных цэнтраў і персанала. Проста, каб утрымліваць канкурэнтныя тэрміны дастаўкі. Тое датычыцца і гарадскіх службаў. Калі ратаўнікі, хуткая дапамога і паліцыя праз коркі не мае магчымасці закрываць раён адказнасці цягам пэўных хвілін, то трэба зноўку пашыраць колькасць аддзяленняў, машын і гэтак далей. Вядома, гэта зноўку нагружае дарожную сетку. Трэці фактар – шкода асяроддзю. І гэта не толькі экалогія, якая ўспрымаецца багатакім не вельмі сур'ёзна, але насамрэч фактар даволі важны. Сам горад стае больш фрагментарным, калі хацеце гетаізаваным. Усе шукаюць жытло ці працу, гледзячы не на кіламетры да патрэбнай працы, вучобы ці адпачынку, а ў хвілінах, і кантраст між раёнамі па прыкмеце транспартнай даступнасці расце набагата хутчэй, што сапсуе сацыяльную сітуацыю. Такіх непрамых вытрат праз коркі набагата больш, таму факт таго, што устойлівая праца транспартнай сістэмы горада шлях да поспеху відавочны. Думаю, тут ніхто не спрачаецца. Што з гэтым усім рабіць? Вечная спрэчка між кіроўцамі і урбаністамі, ці трэба палепшаць дарогі? Адказ, вядома, трэба, але ёсць вялікі нюанс. Канешне, новыя масты, вуліцы, нават хуткасныя магістралі палепшуюць сувязь. Пытанне ў тым, каб гэта не адбывалася за кошт іншых сродкаў перамяшчэння па гораду. На жаль, мы маем багата выпадкаў, калі кантраст між інвестыцыямі ў дарогі і ў грамадскі транспарт такі вялікі, што часам аўтамабілістамі стаюць усе, хто мае на гэта сродкі. Чаму гэта так пагана? Глядзіце, гарадскія службы, хуткая, ратаўнікі, паліцыя, гэтак далей, не працуюць без выкарыстання аўтамабіляў. Крапка. Так, я бачыў, канешне, ці роварны патруль, але асноўная праца – машыны. Лагістыка бізнесу і прамысловасці таксама з большасці завязана на дарогах. Прастора для машын патрэбна ім як паветра. І ёсць пасажыр, які ў нармальнай сітуацыі можа абраць між аўтобусам, метро ці шпацарам на ровары і таксоўкай ці аўтамабілем. Хтосьці не хоча купляць машыну, ці не выспаўся, магчыма, любіць шпацыраваць і прымае рашэнне не займаць месца на дарогах. Іншыя у сілу розных абставінах карыстуюцца аўто, але ў добрай сітуацыі на дарогах няма дадатковай нагрузкі з вымушаных аўтамабілістаў, якія зразумелі, што без машыны проста нікуды, і карыстацца гарадскім транспартам у разы незручней за тое, каб зноўку далучыцца да трафіку. То бок, так, вулічна-дарожны каркас горада трэба развіваць, але не за кошт рэшты інфраструктуры. Таму Злучаныя Штаты Амерыкі, якія знішчылі права на выбар транспарту ў большасці сваіх гарадоў і набудавалі велічэзныя хайвеі, фактычна інвеставалі кошты ў страту 1% свайго ВВП штогод.
На жаль, у краінах, што перажылі савок, як правіла, грамадскі транспарт мае флёр сацыяльнай службы ці выконвае піар-функцыю для палітыкаў. Праз гэта выпадкі ўстойлівага развіцця сустракаюцца нячаста. Транспарт мае ў прамым сэнсе канкураваць з аўтамабілем, змагацца зручнасцю і умовамі за сярэдні клас і жыхароў прыгарадаў, якія дакладна можуць карыстацца аўто. Весці маркетингавыя кампаніі, нармальныя без саладухі ў Лукашенка, забіраць трафік на брамах да горада праз стаянкі для тых, хто ўжо набыў квіткі, агулам рабіць больш хуткім і выгадным. То бок асноўны кліент – гэта не толькі трансфер бабуль да паліклінікі, а і тыя, хто ў стане купіць аўтамабіль. У нас гэтага, на жаль, не разумеюць. Более интересен комментарий чиновника по этому поводу. Цитирую. Благосостояние минчан растет, большинство из них передвигается на личном транспорте. Настала пора проанализировать, в каком количестве автобусов и троллейбусов нуждается город. А як вы ў ідэале бачыце свае падарожжы горадам? Чаго ў гэтым сэнсе не хапае гарадам Беларусі? Пішыце свае цікавыя каментары, а пакуль вы гэта робіце, за што вялікі дзякуй, я распавяду, чаму, на мою думку, трэба казаць пра устойлівыя гарады, нават калі мы зараз не ўплываем на гарадскую ўладу. Справа ў тым, што грамадская думка, асабліва да такіх непапулярных тэм, як урбаністыка, зменьваецца павольна. Яшчэ павольней вжываюцца пэўныя рашэнні, якія могуць плынуць на развіццё горада. Зараз, калі ўся эканоміка канцэнтруецца ў дзяржаве ці блізкім да яе бізнесе, гарады не маюць такіх хуткіх змен. Не вырастаюць поўныя жыхароў спадарожнікі Менску, не зменьваецца рынак жытла, рынак працы і гэтак далей. Але пры пазітыўных зменах у бок рынкавай эканомікі, што грамадства, што абраная ўлада, магчыма, працягне вырашаць праблемы старым шляхом. І гэта толькі пагоршыць сітуацыю. На жаль, досвед Кіева є таму доказам. Таму заклікаю вас падтрымліваць папулярызацыю ідэй устойлівага горада. Можаце падпісацца на мой канал, а таксама на Telegram Менскай урбаністычнай платформы. Давайце ствараць кам'юніці людзей, якія любяць свае гарады. Дзякуй і да сустрэчы!